Слово «абсталяваць» перакладаецца на рускую мову як «абарудаваць», «аснасціць», «экіпіраваць», «снабдзіць чым-ліба». Гэта дзеяслоў, які выкарыстоўваецца для апісання працэсу аснашчэння, памяшкання, транспартнага сродку або чалавека ўсім неабходным для працы, жыцця ці пэўнай задачы. Гэта значыць наданне яму функцыянальнасці або камплектацыі. Прыклады выкарыстання. Абсталяваць кабінет мэбляй, тэхнікай. Абсталяваць аўтамабіль, аснасціць аўтамабіль дадатковым абсталяваннем. Абсталяваць кватэру мэбляй, тэхнікай. Паходжанне слова. Слова запазычана з польскай мовы, дзе яно таксама азначае абсталяваць. Шануйце беларускую мову!